Я приймав непосредственно удел у так званых разгонах этих мирных акций. А вы збивали людей? Не. Ні одну особу я увогуле не применял ни физичной силы, ни в тым лику специальных сродков. Тут, конечно, когда возвращаешься в мирную жизнь, тяжелый переход. К нему надо долго привыкать. Супер. Кучно, Гляди! В сердце я целилась и трапила. С тех пор, как вышла программа, со мной произошло много нового и много интересного. Теперь я могу спокойно работать по 8-10 часов, не напрягая свое колено. Вітаю, з вами Валярына і праект «Беларус беларусу». Ён для тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы і для тых, хто хоча і можа падтрымаць. За час існавання праграмы мы, дзякуючы вам, нашым гледачам, дапамаглі больш за сотні нашых герояў. Сярод іх як і сем'і палітвязняў, так і рэпрэсаваныя беларусы. З Беларусі, Украіны, Грузіі, Літвы, Польшчы і іншых краёў. Вы бачыце толькі маленькую частку нашай працы на экране. А насамрэч гэта пастаянная камунікацыя, стэлефаноўванне, ліставанне з нашымі героямі і з тымі, хто хоча ім дапамагчы, з вамі, нашымі гледачамі. Мой герой сёння Максім. Ён адкрывае стралковую школу ў Варшаве, а таксама з'яўляецца інструктарам для многіх добраахвотнікаў, якія цяпер ваююць на баку Украіны. А раней ён служыў ва ўнутраных войсках Рэспублікі Беларусь. Быў афіцэрам, працаваў у рэзідэнцыі Лукашэнкі, а таксама разганяў мітынгі. Давайце паглядзім, як змянілася яго светабачанне і ягоны лёс. Максім, так мне нова сядзець побач з афіцэрам унутраных войскаў Рэспублікі Беларусь. Вы маеце такую яркую, розную біяграфію. Ведаю, што вы і пратэсты разганялі, і ў рэзідэнцыі Лукашэнкі працавалі. Цяпер зусім іначай вашае жыццё павярнулася, але пачнем з рэзідэнцыі. Што вас найбольш там уразіла? Ну, насамрэч, нікім я там не працаваў, я папросту выконваў, так бы мовіць, абавязкі. Гэта выглядала літаральна кажучы так, што давалось некалькі байцоў, мы выязджалі на рэзідэнцыю і там ужо залежнасці ад задач. Або ты садзіш дрэвы, або займаешься там бульбай, або збіраеш галіны ад дрэваў, ну і гэтак далей, гэтак далей. Ну, карацей, так бы мовіць, чорная праца. А што вас найбольш уразіла, што вы пабачылі ў рэзідэнцыі? Ну, найбольш уразіла гэта, калі мы прыехалі аднаго разу і нам паставілі такую задачу, каб байцы папросту выстраіліся ў шарэнгу перад полем з бульбай. І яны павінны былі бульбу, якая была на паверхні, усоўваць у зямлю. Ну, як быццам бы пасаджаную, там нам паказваюць па тэлебачанню, што вось такі хазяйственнік крэпкі, але байцам трэба было папрацаваць. 2020. Чаму вы прынялі рашэнне аб сыходзе? 30 або 31 ліпеня, калі не памыляюсь, у мяне ёсць фотаздымак, я напісаў рапарт аб звальненні. Бо я разумеў, што гэты вось працэс звальнення, ён займае мінімум ад 3 месяцаў. 30 ліпеня ўжо ўсё разумеў, што не ўсё так будзе добра ў нашай краіне, што наўрад ці, калі мне будуць аддаваць загады, я змагу іх выканаць. Адштурхоўваясь ад гэтай вось даты, я ўжо тады разумеў, што ўсё, гэта астатняя кропка, і я хутчэй за ўсё буду зыходзіць з войск. Але між тым вы яшчэ мусілі прымаць і прымалі ўдзел у разгоне пратэстаў. Так. Пачынаючы з 9-го, прыкладна да 20 жніўня, я прымаў непасрэдна ўдзел у так званых разгонах гэтых мірных акцый. Задачы вельмі адрозніваліся. Самая яскравая задача, я ўжо не адзін раз расказваў, гэта 10 ці 11 жніўня была, калі мяне прызначылі камандзірам групы «Ізяція». Група «Ізяція» – это група, якой перадавалі затрыманых людзей, або ты павінен быў іх затрымліваць і пераводзіць іх у аўтазак весці. Ось, я тады быў камандзірам гэтай групы «Ізяція», са мной працавала каля 6 байцоў. А вы збівалі людзей? Не.
ніводна. Ось 100%. Це можна і на поліграфі перевірити, які я проходив. У країни, які уїжджали європейські, вже каля 5 разів. Ні одну особу я увогуле не приміняв ні фізичної сили, ні у тим ліку спеціальних сродків. Так ось, коли я працював в цій групізації, я просто відпускав людей. Ось. Коли мені передавали затриманих, або мені йшли на шляху люди, яких я по загаду повинен був затримати і перевезти в автозак. Але я їх попросту виводив у бок і їх відпускав. Після чого ми... Усіх, кого відпускали, напишіть нам, будь ласка. Так, до речі, мені ось вельми цікаво знайти тих особ, кого я відпускав. Там і люди були різного узросту, і були і жінки, були і мужчини. Зараз буде вельми незвичайний переход, бо ви були офіцером, служили у резиденції Лукашенки, розганяли мітинги, і ось бац, так життя перекручується, і ви з'являєтеся інструктором тих військовців, які вже виступають на супротилеглим боку, наприклад, воюють так само на боку України. Як так атрымалася і кого ви рихтавалі? Так атрымалася, што я працаваў у розных стрэлковых школах. Да гэтага каля года я праходзіў розныя курсы у 4 краінах Еўропы, пачынаючы ад звычайнай стрэлковай справы, сканчваючы з UQB. Сапраўды, можна так бы мовіць, павышаў свой скіл у гэтым кірунку. Да мяне пачалі прыходзіць людзі, ну і папросту казаць: вось я збіраюся ехаць ва Ўкраіну, навучы мяне там хаця бы базавым рэчам. І для мяне вось гэта галоўны паказчык якасці, бо па цяперашні дзень мне пішуць пісьма, адпраўляюць карткі, кнігі нават хлопцаў, якія удзячныя мне за тое, чаму я іх навучыў. І была нават вельмі такая цёплая картка, што не толькі што я даў нейкія там навыкі, так, нейкія навыкі, а тое, што яму даў, яму выратавала жыццё. І для мяне гэта галоўны паказчык якасці. Давайте зараз вернемся да вашага новага жыцця ў Польшчы, дзе вы адкрываеце стралковую школу. Як прыйшла такая ідэя і як будзе выглядаць гэтая школа? Глядзіце, я заўжды цікавіўся зброяй, усё, што звязана з войскам. І ў гэтым я таксама бачыў сваё развіццё. Ну, мне папросту это падабалася. Ось. І у тыя моманты, калі я працаваў у розных стральніцах, так званых спартовых клубах, я разумеў, што это мне падабаецца, што гэта падабаецца людзям, у мяне ёсць талент навучаць людзей, і я вырашыў займацца нечым сваім. Ось. І ў той момант падстала гэта ідэя, я сабе напісаў план, як гэта будзе выглядаць. Іду па ім, але не на ўсё, канешне, хапае сродкаў, ну нічога. А гэта ўсё платныя кваліфікацыі, канешне, да? Вядома, там, адвучыцца, атрымаць нейкія веды за мяжой, там, у нейкім, напрыклад, у ветэранаў нейкага спецпадроздзела, то вельмі добрыя грошы трэба за гэта заплаціць. Я ўжо не кажу пра абладнанне, якое павінна быць, пра зброю, пра арэнду палігонаў, ціраў. Таму гэта ўсё патрабуе сродкаў, вядома. Максім, на якім этапе цяпер ваша стралковая школа знаходзіцца і што са снараджэння ёсць? Насамрэч, на пачатковым этапе ўсё знаходзіцца. Як вы бачыце, у нас толькі 2 віды зброі. Гэта Ремінгтон 870, ну і класыка АК. Але ж, ну, ёсць куды расці. На дадзены момант я маю права мець 10 адзінкаў зброі, як вы самі разумееце, калі будзе 10 адзінкаў зброі, будзе больш кліентаў, будзе больш падрыхтаваных людзей і заняткі будуць больш эфектыўныя. Самае галоўнае, што зарэгістравалі. Ну так, гэта самае галоўнае. Дзякуй. 2 гады з гэтым змагаўся, атрымаўся дазваленні, у тым ліку інструктароў, правадзонцых страляння, як кажуць у Польшы, ну і ў тым ліку стаў спартоўцам. Што датычыцца заняткаў, то яны абсалютна розныя. Літаральна кажучы, у нас ёсць ціры, дзе чалавек можа заплаціць 200 злотых, ты яму дасі зброю, пакажаш, як цэліцца, на што трэба нажымаць, куды ўкладаць набой. Чалавек атрымлівае эмоцыі, на гэтым усё. Так. А ёсць, напрыклад, палігоны, на якіх трэба удзяляць
некалькі гадзін ад 6 до 4, нават 8 недзе гадзін, дзе ты навучаешся не толькі трапна страляць, але таксама якасна абслугоўваць, устраняць тыя ці іншыя непаладкі ў зброі, займаць нейкія пазіцыі. Ну, гэта кардынальна адрозніваецца не толькі навучанне, у тым ліку і чэк так званы, так? Колькі это будзе каштаваць. Калі вы расказваеце, ўсё выглядае вельмі файна, але для мяне найбольш адгукаецца, напрыклад, дапамога былым жаўнерам, якія згубленыя ў свеце у гэтым пасля вайны. І вось мне здаецца, гэта проста такая місійная рэч. А для вас? Так, я згодзін, што шмат жаўнераў прыязджае, як я ўжо дагэтуль казаў. Ну, хлопцы папросту не ведаюць, што рабіць, яны нават не ўспрымаюць гэты свет. У мяне ўжо ёсць людзі, адзін з інструктараў ходзіць, які павярнуўся з Украіны, з вялікім баявым досведам, ужо мае шмат узнагарод за свае баявыя заслугі. І ён мне вельмі прыдасца менавіта ў развіцці ў сваёй інструктарскай дзейнасці. Маю надзею, калі мы станем на ногі, ось такие люди, как он, будут мне только помогать в развитии этой школы. Тут, конечно, когда возвращаешься в мирную жизнь, тяжелый переход. К нему долго привыкать. Работа с оружием, работа инструктором, она помогает восстановиться, вспомнить, что было, и как-то уравнять армейскую жизнь, военную и гражданскую. То, что и в гражданской жизни тоже можно работать с оружием и помогать людям. Пистолетная рукоятка, как разумели. Так, вот это вот. Стрелялка. Спусковый гачок, забезпечник. То бок вот так мы стреляем, вот так он забезпеченный. Сюда тискаем. Супер, чудово. Бачите? Супер. Откладаем зброю и идем глядеть. Я молодец. Отрималось. Зараз убачим. Ну ось, одразу два. Кушно, супер. Гляди! В серце я целилась і трапіла. Раскажыце, якія цяпер найбольш востра стаяць патрэбы, апроч таго, каб прыходзілі кліенты, каб звярталіся беларусы і не толькі, ввогуле людзі да вас. Якія яшчэ у вас патрэбы найбольш востра стаяць? Самая вострая праблема – это машина на дадзены момант, бо калі шчыра у мяне з'яўляюцца грошы, я заўжды укладаю зброю, там набоі вось трэніровачныя, там тыя ж тарчы, мішэні і гэтак далей, гэтак далей. Мне зараз кожны дзень па 2-3 пасылкі прыходзяць, літаральна кажучы, вось. Але асноўна, што трэба, это, вядома, машына, бо зараз мы знаходзімся тут за Варшавай на палігоне, то бок пасля нашых вось з'ёмак мне трэба ехаць у цэнтр праводзіць заняткі, бо там ёсць ахвочыя, якія б хацелі навучыцца, ну, папросту не навучыцца, а пастраляць па мішэням. Максім, хачу падзякаваць вам, што вы перайшлі на бок дабра, на бок беларусаў. Спадзяюся, такіх афіцэраў будзе ўсё больш і больш. І зычу плёну вашай школе. Спадзяюся, нашыя гледачы будуць туды звяртацца. Я да гэтага, прынамсі, заклікаю. Дзякуй. Дзякуй. Калі вы хочаце падтрымаць Максіма, ягоны ўчынак і ягоную справу, калі хочаце, каб ён стаў вашым інструктарам, лістуйце да нас. Гэта можна зрабіць як публічна, так і ананімна. А галоўнае, памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзе мы разам, там і радзіма. Нагадаю, з вами Валярына і праект «Беларус беларусу». Ён для тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы, і для тых, хто хоча і можа падтрымаць. Для тых, хто верыць у салідарнасць. Некалі маім героем быў беларускі жаўнер з Украіны Гоша, які трапіў на фронт зусім маладзёнам. І адразу перад ягонымі вачыма паўстала смерць. З вайны ён вярнуўся параненым як маральна, так і фізічна. Фізічна ў яго таксама былі траўмы, якія абвастрыліся на вайне. Авария была очень серьезная, в которой мне чудом удалось выжить. У меня был раздроблен тазобедренный сустав, удар пришелся в колено, и вот это колено, если его нагружать, оно болит сильно. Цяпер Гоша, як годны сумленны хлопец, стараецца зарабляць сам на сваё жыццё. Ён
працуе ў дастаўцы на ровары. Але праз траўмы яму вельмі складана перамяшчацца, і гэта ёсць вялікай нагрузкай на ягонае цела і арганізм. Яму папросту баляць ногі. Ягонай марай быў электраровар. І дзякуючы вам, неабыякавым беларусам, ягоная мара здзейснілася. С тех пор, как вышла программа, со мной произошло много нового и много интересного. А благодаря характеру моей работы я могу работать в любом городе. Поэтому я переехал с Варшавы в Гданьск, так как здесь море и дешевле жилье. Благодаря программе откликнулось много белорусов. Большое спасибо я хочу сказать Ане Галете, которая откликнулась, увидев выпуск со мной. Она нашла мне хорошего психолога Наталью, с которой мы работаем до сих пор, и притом успешно. Мы созваниваемся с ней каждую неделю, прорабатываем мои травмы. Также мы с ней на связи каждый день. Она мне помогает разбирать определенные ситуации и выходить из них. Ранее мне снились сны про войну, про протесты, гиперреалистичные. И мне было очень тяжело, но сейчас это происходит очень редко, благодаря нашей работе с Натальей. Меня поддержали в том числе и морально. Мне подарили билеты на концерт Ларин в Варшаве. Ларин – это дважды победительница Евровидения. Все ее знают по песне «Эйфория». Кроме того, что мне нравится ее музыка, я очень уважаю ее позицию, так как она следит за повесткой в Беларуси. В 2012 году она встречалась с женой Олеся Беляцкого и подписала петицию против смертной казни в Беларуси. Одно дело, когда ты смотришь на Ларин через телевизор, а совсем другое дело, когда она находится в паре метрах от тебя и выступает для публики. Она мне прямо передала свою энергию, и это стало первым шагом на пути к моему восстановлению. Главной моей проблемой, с которой я обратился в программу, это было отсутствие электровелосипеда. Старая травма колена все чаще давала о себе знать, из-за чего мне приходилось арендовать электровелосипед, и на него уходила большая часть моего заработка. И тут я хотел бы сказать большое спасибо программе «Беларусь Беларусу», фонду «Байсол» и неравнодушным белорусам, которые помогли мне собрать средства на свой электровелосипед. Это велосипед X2 Bike, который мне собрали в Варшаве тоже белорусы, которые занимаются сборкой и прокатом велосипедов. Теперь я могу спокойно работать по 8-10 часов, не напрягая свое колено. И этого вполне достаточно, чтобы оплачивать аренду жилья и обеспечивать себя в целом. Огромное всем спасибо. Калі вы хочаце атрымаць падтрымку, як і Гоша, альбо наадварот вы хочаце здзейсніць чыюсьці мару і кагосьці падтрымаць, лістуйце да нас. Гэта можна зрабіць з любога пункту свету, публічна альбо ананімна. А галоўнае памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзе мы разам, там і радзіма.